Рукі сцябліны цягнуцца ўгору. Менавіта з гэтых слоў і пачынаецца турыстычны маршрут, прапанаваны калегам з Челябінска. Самае сэрца абласнога цэнтра – гэта не толькі прыгожы пейзаж, але і сапраўдны урок гісторыі, на кожным кроку якога рэальныя жудасныя факты ваеннага ліхалецця. Менавіта гэта і паслужыла нараджэнню ідэі аб тым, што месцы памяці Гомельшчыны патрэбна наведаць не толькі жыхарам нашага рэгіёна. Челябінская вобласць зацікавілася дадзеным маршрутам. У межах пагаднення плануецца сфарміраваць групы школьнікаў, якія ў бліжэйшы час адправяцца ў гістарычнае падарожжа. Каб зацікавіць падрастаючае пакаленне, шукаюць новыя падыходы. Так, да прыкладу, на партызанскай крынічцы арганізавалі квесты і інтэрактыўныя пляцоўкі, каб асновы гістарычнага мінулага пазнаваліся праз гульню. Акрамя гэтага, у планах челябінцаў пазнаёміцца з культурнай спадчынай вобласці, пры гэтым расійскі рэгіён прыадкрывае і свой турыстычны патэнцыял. І менавіта гэта становіцца новым вітком развіцця ўзаемаадносін.